У беларусаў на мяжы правяраюць смартфоны. Памежнікі патрабуюць паказаць асабістыя перапіскі, паказаць, на якія каналы падпісаныя, зайсці ў соцсеткі, нават паказаць асабістыя фоты. Чаму яны гэта робяць? Відавочна, таму што дзяржаўны апарат не хоча, каб вы чыталі інфармацыйныя рэсурсы, дзе тым ці іншым чынам крытыкуецца ўлада. Чаму яны гэтага не хочуць? Таму што калі вы будзеце чытаць рэсурсы, сайты, тэлеграм-каналы, дзе крытыкуецца ўлада, вы вельмі хутка пачнеце быць незадаволеныя гэтай уладай. І калі яна заслабне, ці калі з'явіцца ў акно магчымасцяў, вы захочаце гэтую ўладу памяняць. Сказаць тым, хто кіруе: мы больш не хочам, каб вы намі кіравалі, мы больш не хочам жыць па такіх законах. Аднак кіраўніцтва краіны абсалютна не хоча мяняцца і пазбаўляцца ўлады. Чаму яно гэтага не хоча? Рэч у тым, што пакуль яны ва ўладзе, яны маюць сацыяльны статус, прывілеі і багацця. Як толькі яны пазбавяцца сваіх кіроўных пастоў у дзяржаве, яны адразу пазбавяцца ўсіх гэтых прывілеяў, а некаторыя з іх нават і свабоды, бо паспелі ўжо, знаходзячыся ва ўладзе, здзейсніць мноства злачынстваў. Так што, вядома, яны не хочуць дапусціць такога развіцця падзеяў і хочуць як мага болей абмежаваць вашу мажлівасць карыстацца інфармацыяй. Дарэчы, што цікава, у краінах Еўропы змяняльнасць улады – гэта звычайная з'ява. Там сёння адзін прэзідэнт, праз 4 гады іншы. Сёння адзін парламент, праз 5 год абралі іншы. І пры ўсім пры гэтым Еўропа знаходзіцца ў топах усіх індэксаў па дэмакратыі, правам чалавека і тэхналагічнаму развіццю. Як вы думаеце, гэта супадзенне? Мне так не падаецца. Аднак яшчэ што цікава, што 28-й артыкул Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь гарантуе кожнаму грамадзяніну права на свабодны распаўсюд інфармацыі, тайну перапіскі і свабоду слова. То бок, паступаючы такім чынам, памежнікі і сілавікі наўпрост нарушаюць сваю ж уласную канстытуцыю, якую яны давалі прысягу абараняць. Выходзіць, што дзяржава ставіцца да нас з вамі не як да дарослых самастойных людзей, а як да дзяцей, якіх трэба кантраляваць, указваць ім, што ім можна чытаць, а чаго нельга, каб не нарабілі бяды. Альбо як манарх ставіцца да сваіх падданых, якія абавязаныя падпарадкоўвацца толькі па факце таго, што яны ў ніжэйшым саслоўі. Як вы думаеце, гэта правільна ці не? Напішыце свае думкі ў каментарах.